Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. Я Татьяна Абрамович. У эфіры навіны час мясцовы сёння ў выпуску. Бальнічны гарадок. У Маладзешні працягваецца абуладкаванне тэрыторыі каля гарадской бальніцы нумар 1. Сапраўдны арсенал. Маладзешанка знайшла ў бацькоўскай кватэры тайнік са зброяй і больш за 100 патронаў. Служба дня і ночы. Супрацоўнікі Маладзешанскага аддзела дэпартамента аховы адзначылі сваё прафесійнае свята. Набліжаемся до 3 мільёнаў. Як паведамляе прэс-служба Міністэрства аховы здароўя, першым кампанентам вакцыны супраць каранавіруса прышчэплены каля 2 мільёнаў 900 тысяч беларусаў. Поўны курс вакцынацыі прайшлі звыш 2 мільёнаў 200 тысяч чалавек. У тым ліку ў Мінскай вобласці больш за 270 тысяч. У лідарах сталіцы ў Мінску колькасць прышчэпленых набліжаецца да паўмільёна чалавек. Як адзначылі ў ведамстве, сітуацыя з захваральнасцю COVID-19 павольна стабілізуецца. У стацыянары паступае менш пацыентам з пнеўманіямі, расце колькасць выпісаных. З тых пацыентаў, якія знаходзяцца на лячэнні ў стацыянарах, колькасць вакцынаваных менш за 4%. У рэанімацыйных аддзяленнях прышчэпленых менш за 0,5%. Бальнічны гарадок. Каля гарадской бальніцы нумар 1 адбываецца абуладкаванне тэрыторыі. Участак ад басейна і да санстанцыі, які раней быў адчынены для праезда аўто і стаянкі транспарту, цяпер стаў пешаходнай зонай. Заязджаць сюды дазволена толькі спецтранспарту бальніцы. Будаўніцтва было распачата ў верасні. Праектам прадугледжана абуладкаванне пешай зоны, аўтамабільных парковак агульнай колькасцю 83 машынамесца, а таксама вулічнае асвятленне і ліфты для транспарціроўкі цяжкахворых у корпусе нумар 4. Строительно-монтажные работы выполняют две строительные организации. Это ОАО ПМК-212 и ОАО «Спецстроймеханизация», город Маладечный. На данный момент выполнена реконструкция улицы Чкалова, второго переулка Чкалова. Начаты строительно-монтажные работы по первому переулку Чкалова и зданию корпуса номер 4. Подъезд машин посетителей планируется с улицы Машерова по улице Чкалова и второй переулок Чкалова с улицы Буйло на автомобильной парковке, расположенной на территории здания родильного корпуса и первого переулка Чкалова. Рэканструкцыю вуліцы Чкалова і 2 завулкаў Чкалова, а таксама будынка корпуса нумар 4 плануецца завершыць да канца 2021 года. Варта адзначыць, што перад будаўнічымі арганізацыямі стаіць задача абуладкаваць тэрыторыю каля радзільнага дома. Тут з'явіцца новая плітка, месцы для адпачынку і малыя архітэктурныя формы. А вось увод у эксплуатацыю гэтага аб'екта будзе не раней 2022 года. Новаўвядзенне лістапада. У апошні месяц восені беларусаў чакаюць змены, якія закрануць бадай што кожнага. З 1 лістапада вырасце бюджэт пражытачнага мінімуму. Гэты паказчык павялічыцца з 283 рублёў да 288 і будзе дзейнічаць да канца студзеня 2022 года. Нагадаю, суму пералічваюць 4 разы на год – 1 лютага, 1 мая, 1 жніўня і 1 лістапада. Да яе прывязаны памеры некаторых пенсій, а таксама разовыя дапамогі пры нараджэнні дзяцей. За першае дзіця зараз выплачваюць 10 бюджэтаў пражытачнага мінімуму, за другое і наступнае – 14. Таксама павялічацца сацыяльныя пенсіі, надбаўкі да пенсій і даплаты пенсіянерам ад 75 гадоў, якія абслугоўваюцца ў органах па працы, занятасці і сацабароне. З 15 лістапада ўступае ў сілу закон аб абароне персанальных дадзеных. Напрыклад, з гэтага моманту да персанальных дадзеных будзе адносіцца любая інфармацыя, з дапамогай якой можна ідэнтыфікаваць фізічную асобу. Раней згода на апрацоўку персанальных дадзеных давалася толькі ў пісьмовай форме, а з сярэдзіны кастрычніка яшчэ і ў пісьмовай і з дапамогай СМС-паведамлення з кодам і электроннай пошты. Закон таксама рэгулюе апрацоўку персанальных звестак. Прадугледжана стварэнне ўпаўнаважанага органа па абароне правоў суб'ектаў персанальных звестак. Сапраўдны арсенал. У кватэры нябожчыка бацькі маладзешанка знайшла тайнік са зброяй і больш чым 100 патронаў. 90-гадовы мужчына пражываў адзін, памёр сёлета ў жніўні. Калі дачка занялася ўборкай, той знайшла драўляны прыклад і металічны ствол, пісталет і 119 патронаў. Па дадзеным факце супрацоўнікі міліцыі праводзяць праверку. Праваахоўнікі нагадваюць, калі вы знайшлі ў доме памерлага родзіча зброю, яе неабходна здаць у органы ўнутраных спраў. У адваротным выпадку нелегальныя ўладальнікі арсенала будуць прыцягнуты да адміністрацыйнай ці крымінальнай адказнасці. Пра жаданне добраахвотнай здачы, а таксама інфармацыю пра факты захоўвання зброі, боепрыпасаў і ўзрыўных устройстваў можна паведаміць па тэлефонах, якія вы бачыце на экранах, ці па адрасе горад Маладзечна, вуліца Галіцкага, 23.
Дарога ў нікуды за мінулыя выхадныя ў краіне адбылося 15 уліковых ДТЗ, у якіх 7 чалавек загінулі і 12 атрымалі траўмы, паведамілі ў МУЗ Беларусі. Таксама ўстаноўлены 152 нецвярозыя кіроўцы, 377 не мелі права кіравання транспартным сродкам. Дарэчы, у сувязі з пачаткам восеньскіх школьных канікул Дзяржаўтаінспекцыя Беларусі ўзмацняе кантроль на дарогах. У рэйдавых мерапрыемствах задзейнічана спецпадраздзяленне ДПС «Страла». Як паінфармавала прэс-служба Міністэрства ўнутраных справаў, пад кантроль ДАІ у перыяд канікул трапяць дарогі мясцовага значэння і населеныя пункты. А між тым авансавы плацеж па транспартным падатку аўтаўладальнікі павінны ўнесці да 15 снежня бягучага года. Гэтая сума складае адну базовую велічыню – 29 рублёў для легкавых аўтамабіляў і 20 рублёў для іншых транспартных сродкаў. У Міністэрстве па падатках і зборах нагадалі, што стаўка падатку залежыць ад указанай у тэхпашпарце максімальнай дазволенай масы. Так, для ўладальніка легкавога аўто з дазволенай масай не больш за 1,5 тоны гэтая сума складзе 61 рубель, а больш за 3 тоны – 223 рублі. Уладальнікі матацыклаў выплацяць 41 рубель. З поўным спісам можна азнаёміцца на сайце Міністэрства па падатках і зборах. Даплаціць астатнюю суму падатку трэба будзе не пазней за 15 лістапада 2022 года. Кіберзлачынцы не дрэмлюць. З развіццём высокіх тэхналогій і укараненнем іх у жыццё кожнага чалавека у органы ўнутраных спраў пастаянна звяртаюцца грамадзяне, якія пацярпелі ад махляроў. Па статыстыцы, кожнае 8-е злачынства адбываецца онлайн. Сёння на слуху такія віды злачынстваў, як фішынг, кардынг і фішынг. У Маладзечанскай цэнтральнай бібліятэцы імя Максіма Богдановича адбылася днямі сустрэча супрацоўнікаў установы з прадстаўнікамі Маладзечанскага РАУС і Белаграпрамбанка, якія пазнаёмілі прысутных сітуацыяй у сферы кіберзлачынстваў у нашым рэгіёне і рэспубліцы, нагадалі правілы асабістай бяспекі. В основном же все получают зарплаты, пенсии и так далее на карту. Да? Постепенно таких вариантов становится только больше. Как защитить себя? Прежде всего, то есть человек должен понимать о том, что если происходит звонок, которого он не ждет, неважно, как представится человек по ту сторону, да, телефонной связи, то есть это может представиться и работникам банка, работникам почты. Вот один из самых-самых последних вариантов мошенничества, что стали представляться именно работниками почты. Потому что, когда уже научили всех чуть-чуть осторожно быть с банками, да, вот как бы почтальону доверяют. При любом звонке, который вы не ждете, надо как можно быстрее положить трубку. И если вам действительно показался этот звонок важным, да, то есть вы определили, что вдруг что-то может случиться, самостоятельно перезвонить в банк по короткому номеру, который каждый может узнать. Он будет или написан на карте, или будет в договоре, или можно просто посмотреть в интернете именно официальный номер телефона вашего банка и задать свой вопрос там. Госці таксама нагадалі, што сёння часцей за ўсё ахвярамі махляроў становяцца людзі перадпенсійнага і пенсійнага ўзростаў. Але вялікіх сум часам не далічваюцца і нашмат маладзейшыя грамадзяне. Трэба памятаць, што кіберзлачынцы не сядзяць склаўшы рукі, а з кожным разам прыдумваюць усё новыя схемы абману даверлівых беларусаў. Что касается самих преступлений и профилактической составляющей, то мы пытаемся все-таки донести данную информацию до нашего населения и все-таки минимизировать количество данного вида преступлений. Но если брать статистику, опять же, вещь суровая, смотрим, если в этом году у нас 191 преступление, то в прошлом цифра была на 30 преступлений больше. Соответственно, можно уже небольшой сделать вывод, что, наверное, не просто так мы общаемся с населением, не просто так мы вбываем в трудовые коллективы и доносим данную информацию. И самое главное, чтобы наша информация, служила каким-то примером, и все-таки наши граждане нашего региона не поддавались на такого рода уловки и сохранили свои сбережения. Служба дня і ночы супрацоўнікі Маладзечанскага аддзела дэпартамента аховы адзначалі ў канцы кастрычніка сваё прафесійнае свята. На ўрачыстасці пабывала і наша здымачная група. У актавай зале Маладзечанскага аддзела дэпартамента аховы з нагоды ўрачыстасці сабралася ўсяго пару дзясяткаў чалавек. А штат гэтай структуры каля 400 супрацоўнікаў, і абсалютная большасць іх сустракала сваё свята на рабочых месцах. Звыш 1600 аб'ектаў дзяржаўнай і прыватнай форм уласнасці знаходзіцца пад аховай аддзела, і аб'ёмы работ з кожным годам толькі павялічваюцца. Девиз департамента «Безопасность, надежность, профессионализм».
Мы выполняем поставленные государством задачи, пишем свою историю, которая также является историей Беларуси и белорусского народа. На сегодняшний день Молодеченский отдел охраны является одним из крупнейших подразделений Минской области. Налажено тесное взаимодействие с территориальным подразделением органов внутренних дел. Охраняем общественную безопасность, общественный порядок, выполняем все поставленные перед нами задачи. У штаце маладзечынскага аддзела дэпартамента аховы працуюць і міліцыянеры, і прадстаўнікі грамадзянскага насельніцтва. Намеснік начальніка маладзечынскага РАУС Сергей Гелда не толькі павіншаваў калег, але і падзякаваў за дапамогу ў раскрыцці многіх злачынстваў. Бо нярэдка па сігналу трывожнай кнопкі першай на месца здарэння прыбывае група з аддзела дэпартамента аховы. На свяце ўручалі заслужаныя ўзнагароды работнікам за высокі прафесіяналізм і шматгадовую бездакорную службу. Многія, дарэчы, пазнаёміліся на рабоце і стварылі сем'і. У кожнага з іх свой шлях у прафесію. Профессия была мной определена уже в 6 классе, просто не все сразу получилось. Поэтому прошла определенный этап, закончила педагогический институт, потом Академию управления, но все-таки добилась своей цели. И, в общем-то, вот сегодня уже 13 лет, как я служу в милиции, в департаменте охраны. И, конечно же, не собираюсь ни при каких условиях, обстоятельствах покидать свою мечту. Мне особенно приятно, что я прошла все ступени, начиная с рядового милиции, несла службу на объектах, несла службу в группе задержания. В свое время набирала кадры, была старшим инспектором кадров. Ну и вот сейчас начальник штаба, и поэтому, в принципе, я могу сказать, что мечта сбылась. Все осуществилось, но планы еще есть. Я-то не скажу, что я мечтал об этом, получилось спонтанно. Шел устраиваться электромонтером, но судьба так сложилась, что стал сотрудником органов внутренних дел. Рэаліі сённяшняга часу патрабуюць ад супрацоўнікаў маладзечынскага аддзела дэпартамента аховы пастаяннага павышэння сваіх прафесійных навыкаў, умення аператыўна прымаць аптымальныя рашэнні ў экстранных сітуацыях, у той жа час праяўляць увагу да людзей. Таму кандыдатуры на службу з правам падтрымання статусу міліцыянера адбор праходзяць вельмі строгі, але тыя, хто выбірае такую службу, застаецца тут надоўга. Усе разам не толькі працуюць над выкананнем пастаўленых задач, але і ладзяць дабрачынныя мерапрыемствы, знаёмяць са сваёй работай школьнікаў і моладзь. А канцэрт выхаванцаў і педагогаў маладзечынскай гімназіі каледжа мастацтваў стаў прыемным сюрпрызам для работнікаў з нагоды іх прафесійнага свята. Алла Маркелова, Ольга Капцёнак, МКТБ. У маладзечні ў інтэрнаце па вуліцы Вялікіх гасцініц у нядзелю загарэўся пакой. Як расказалі ў Мінскім абласным управленні МНС, паведамленне аб загаранні паступіла каля 8 гадзін вечара. Адзін з пакояў і агульны калідор 4-го паверха будынка напоўніўся дымам. Па папярэдняй інфармацыі, на момант узгарання людзей у пакоі не было. З 4-го і 5-го паверхаў інтэрната супрацоўнікі маладзечынскага ГРАНС эвакуіравалі 8 чалавек. Пацярпелых няма. Ратавальнікі высветлілі, што загарэлася канапа і пасцельныя прыналежнасці. У выніку пашкоджана маёмасць, аконная рама, закураны сцены і столь у пакоі. Прычына пажару высвятляецца. Супрацоўнікі маладзечынскага ГРАНС у рамках акцыі «За бяспеку разам» сустрэліся з наведвальнікамі аддзялення дзённага знаходжання маладзечынскага раённага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Інспектары растлумачылі прысутным, чаму неабходна выключаць электрапрыборы, калі выходзіш з дому, чым можа быць небяспечны пах газа і для чаго патрэбен у жыллі аўтаномны пажарны павяшчальнік. Напрыканцы сустрэчы гаспадары атрымалі буклеты з нагляднай інфармацыяй з правіламі бяспекі. А яшчэ напрыканцы кастрычніка шэрагі беларускай маладзёжнай арганізацыі юных выратавальнікаў пажарных папоўніліся 32 хлопчыкамі і дзяўчынкамі з 5-й школы «Маладзечна». Вучні ў гонар такой падзеі арганізавалі выставу малюнкаў на тэму бяспекі. Школьнікам уручылі адпаведныя пасведчанні, і ў гульні на пажарны лад кожны мог прадэманстраваць свае веды і інтэлект. Ежа, якая забівае. Не карміць вадаплаваючых птушак хлебам заклікае грамадская арганізацыя «Ахова птушак бацькаўшчыны». Гэта не добрая справа, як многія лічаць, а мядзвежая паслуга. Лепш проста назіраць за імі, бо калі кожны з нас будзе частаваць качак і лебедзяў булкамі, яны прызвычаюцца да лёгкай, але некарыснай крыніцы ежы. І замест таго, каб самастойна здабываць натуральны корм, будуць разлічваць на пачастункі. Сілкуючыся хлебабулачнымі вырабамі, птушкі могуць даваць нездаровых нашчадкаў, а ў птушанят магчыма развіццё розных паталогій, у тым ліку і так званага крыла анёла, парушэння развіцця суставаў.
Такая хвароба не лечыцца, а з часам птушка губляе здольнасць да палёту. І звычайна гэта прыводзіць да заўчастай смерці. Лебедзі, качкі і іншыя вадаплаўныя птушкі могуць пражыць больш доўгае і здаровае жыццё пры ўмове, што будуць харчавацца натуральнай ежай, воднымі раслінамі, насеннем і бесхрыбетнымі, а не тым, што кідаюць ім людзі, кіруючыся самымі добрымі памкненнямі. Вадаплаваючым птушкам падкорм неабходны толькі зімой пры моцных марозах. У здаровым меню геркулес, ячмень, гарох, кукуруза. Варта сказаць, што крупу неабходна замачыць. Таксама можна пачаставаць птушак гароднінай, сырой морквай, капустай, бураком ці адваранай бульбай. Одна перамога і одно паражэнне. Дынамо Маладзечна ў пятніцу ў дамашнім матчы абыграла хакеістаў Гомеля з лікам 6-1. Ужо на 7-й хвіліне гульні нападаючы Дынамо Маладзечна Эдуард Грынь закінуў першую шайбу ў вароты сапернікаў. Гамельчане змаглі адказаць толькі ў сярэдзіне другога перыяду 1-1. Аднак у наступныя імгненні маладзечанцы літаральна абрынулі абарону саперніка. На працягу 6 хвілін дынамаўцы закінулі 4 шайбы ў вароты Гомеля. А на пачатку трэцяга перыяду Эдуард Грынь дакладным ударам замацаваў перамогу Дынамо Маладзечна. Дарэчы, нападаючы стаў і галоўным героем матча, аформіўшы хет-трык ужо другі раз у гэтым сезоне. У нядзелю маладзечанская каманда сустракалася са жлобінскім металургам. Дынамаўцы прайгралі з лікам 1-2. У нашай камандзе забітая шайба на рахунку нападаючага Івана Аношкі. Наперадзе ў Дынамо Маладзечна 2 хатнія гульні. 3 і 5 лістапада наша каманда прымае на сваім лёдзе мінскае юнацтва. На гэтым выпуск завершаны, наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МК-ТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм і ў тэлеграм-канале МК-ТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.